Буду я любіць душою Цябе, о Госпадзе мой. Дакраніся да маіх вачэй і ўбачу, і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці, хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Дакраніся да маіх вачэй і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці, хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Хвалім Цябе, Божа, Хвалім Цябе, Божа, благаслаўляем, благаслаўляем, узносім угору свае рукі, праслаўляючы Цябе. Вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хай зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Любім Цябе, Божа, любім Цябе, Божа, давяраем, давяраем свае лёсы ў Твае рукі. Ты вядзі нас за сабой, вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Благаславёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне, вызваленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву, і тых, што з верай, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячысную, благаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Нябёсы вяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Дзень дню кажа слова, ноч ночы вестку перадае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячысную, благаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай пачуе цябе Гасподзь у дзень суму, хай імя Бога Якубавага будзе табе абаронаю. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе алілуя. Хай пашле табе дапамогу са святыні сваёй, хай дасць падтрымку табе з Сыёну. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе алілуя. Хай споўніць Гасподзь жаданні сэрца твайго, хай здзейсніць усе задумы твае. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага. нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славай Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, неблагаслаўлёную, слаўную Магарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, сілаю Тваёй цешыцца ўладар, і дапамога Твая напаўняе яго радасцю. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Исполнив жадання серця Його, і не адмовив просьбу вусных Ягоных. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. І выйшаў яму насустрач са шчодрым благаслаўленнем і ўсклаў на галаву ягоную вянец з чыстага золата. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Мудрасць, устаньце, узнясіся, Госпадзе, у сіле Тваёй, будзем пяяць і славіць магутнасць Тваю. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Калі Усявышні, зышоўшы, мовы змяшаў, Ён раздзяліў між сабой народы, кожны ж паслаў вогненныя языкі, да еднасці ўсіх паклікаў. Дзеля гэтага мы ўсе згодна славім Усесвятога Духа. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, перазаўсёды на векі вякоў. Амін. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста акрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Мудрасць. Чытанне Дзеяў Апосталаў. Слухайма ўважліва. У той час, калі дзень сёмкі набліжаўся да канца, апосталы былі сабраныя разам, і вось раптам пачуўся вялікі шум з неба, быццам ад моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, у якім яны былі. З'явіліся ім таксама языкі, быццам вогненныя, якія раздзяліліся і супачылі па адным на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі размаўляць на іншых мовах, як Дух даваў ім гаварыць. Былі тады ў Ерусаліме пабожныя габрэі ад усіх народаў пад сонцам. Калі пачуўся той шум, яны збегліся ў вялікай колькасці і здумеліся, бо кожны з іх чуў, як апосталы гаварылі на ягонай мове. Ці ж гэтыя ўсе, якія гавораць, не галілейцы? Казалі яны адзін аднаму, дзівячыся. Ды як жа кожны з нас чуе сваю родную мову? Парты, міды і эламіты, і жыхары Месапатаміі, габрэі, і тыя, што з Кападокіі, Понту і Азіі, Фрыгіі, Памфіліі, Егіпту, і частак Лівіі, што недалёка ад Кірэнеі, прыхадні з Рыму, габрэі і наверненыя, крыцяне і арабы, усе чуем, як яны абвяшчаюць на нашых мовах веліч Божую. Мір табе, чытанне. Твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Словам Гасподнім створаныя нябёсы, подыхам вуснах Ягоных уся краса іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Гасподзь з нябёсаў глядзіць, бачыць усіх дзяцей людскіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць. Устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У апошні вялікі дзень свята стаяў Ісус і ўсклікнуў, кажучы: «Хто мае смагу, няхай прыходзіць да мяне і п'е, і хто верыць у мяне, як сказана ў Пісанні, у таго знутра пацякуць рэкі вады жывой». І сказаў ён гэта пра Духа, якога меліся прыняць веруючы ў Яго, бо не было яшчэ на іх Духа Святога, бо Ісус яшчэ не быў праслаўлены. Многія з народу, пачуўшы гэтыя словы, казалі: «Ён сапраўды прарок». Іншыя казалі: «Гэта Хрыстос». А другія казалі: «Хіба ж з Галілеі Хрыстос прыйдзе? Ці ж не сказана ў Пісанні, што з семені Давідавага і з Віфлеема, таго паселішча, адкуль быў Давід, Хрыстос прыйдзе?» Дык вось, нязгода ўзнікла ў народзе за яго, некаторыя ж з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі. І вось прыйшлі слугі да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі чалавек не гаварыў так, як гэты чалавек». На гэта фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Хіба хто з начальнікаў паверыў яго ці з фарысеяў? А народ гэты, што не ведае закону, пракляты ён», кажа ім Нікадзім, які прыходзіў да яго ўначы і быў адзін з іх. «Хіба закон наш судзіць чалавека, не выслухаўшы яго спачатку і не даведаўшыся, што ён робіць?» У адказ сказалі яму: «Ці не з Галілеі ты? Даследуй і пабач, што з Галілеі прарок не прыходзіць». І зноў прамовіў да іх Ісус, кажучы: «Я святло свету, хто пойдзе за мною, той не будзе хадзіць у цемры, а будзе мець святло жыцця». Хвала Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння мы святкуем свята Пяцідзесятніцы, свята, у якім мы адзначаем прыйсце Святога Духа. Але што азначае гэтая падзея і ў які спосаб яна датычыць кожнага з нас? Звернем жа нашу увагу на толькі што пачуты фрагмент Евангелля. Ісус з'явіўся ў святыні у час юдэйскага свята намётаў, а падчас яго, між іншым, было прынята пераносіць ваду з Сілаамскага вадасховішча ў святыню на працягу 7 дзён. І рабілася гэта дзеля таго, каб прыгадаць Божы цуд у Мярыве, дзе Бог, што ён зрабіў? Захацеў напаіць свой народ вадою са скалы. І вось менавіта ў гэты час, калі на знак вады была звернута асаблівая ўвага, Ісус звяртаецца да прысутных у храме і гаворыць: «Хто мае смагу, хай прыходзіць да мяне і п'е. Хто верыць у таго, як кажа, хто верыць у мяне, як кажа Пісанне, рэкі жывой вады пацякуць з улоння яго». Каб у нас не было сумніваў, евангеліст Ян адразу запэўнівае нас, што Збаўца казаў у гэты момант пра Святога Духа. Ісус параўноўвае Святога Духа да рэкаў жывой вады. А рака, а тым больш рэкі, гэта рэчаіснасць вельмі непрадказальная і незалежная ад чалавека. З другога ж боку, вада жывая, гэта тая вада, якая нясе жыццё. Яна заўсёды ажыўляльная і дзейсная. Дык што мы можам сказаць праз такое параўнанне пра Святога Духа? Святы Дух напаўняе нас і натхняе, дапамагае нам рабіць рэчы, якія перазыходзяць нас, нашыя чалавечыя магчымасці. Падобна рацэ, Святы Дух выплывае з нашага сэрца. Дзеля чаго? А дзеля таго, каб змяніць гэтую навакольную рэчаіснасць, якая побач з намі. Ён, Святы Дух, неабходны, каб мы мелі сувязь з нашым Богам. Ён і ёсць Бог. Каб мы перакрочылі наше ўласнае ўяўленне пра саміх сябе, каб мы рабілі немагчымае, неверагоднае. Ён тая вада, якую можа піць кожны, і дзеля гэтага трэба мець смагу. Хто мае смагу, хай прыходзіць да мяне і п'е. Так кажа Ісус. Але што гэта за смага? Што гэта за прагненне? Смага гэтае прагненне Бога, які дае шчасце і мір сэрца. Смага гэтае жаданне паслужыць іншым. Смага гэтае жаданне здзейсніць вялікія рэчы не для уласнай славы, але для славы Божай. Дзеля таго, каб дапамагчы іншым. Смага гэта рэчышчы, па якіх бурлівым патокам пацякуць рэкі Святога Духа. Дарагія, вось якое б пытанне трэба было б задаць сёння сабе. Ці я маю гэтую смагу, ці рэчышчы ўжо прыгатаваныя, расчышчаныя. Дар Святога Духа быў дадзены нам у таямніцы мірапамазання. Аднак ці карыстаюся гэтым дарам? А можа, я стаўся цёплым і жыву так, як быццам і не было той сустрэчы з Богам, з Христом. Можа, так сталася, што рэчышча маё сухое. Тады, калі ўсцяж прагнеш шчасця, калі ўсцяж прагнеш, каб тваё жыццё прынёсла плён, закліч дзейсную ваду жывую, закліч Святога Духа. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, прошу нас, измилуйся. Господи, смилуйся. Измилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, прошу нас, измилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Также молимся за святого Отца нашего, сусветного бискупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастора Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за врат належной лады и войска и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Также молимся за братов наших, святого диаконов и монахов, и всех братов и сестров наших у Христе. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Также молимся за годных памяти, за основание этой святой церкви, І за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, мы Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ шматразова прыходзім да Цябе і молімся Табе, добры Чалавекалюбча, каб Ты, выслухаўшы ласкава нашы просьбы, ачысціў нашы душы і цела ад усякай нячыстасці, цялеснай, душэўнай, і даў нам без асуджэння стаць перад Тваім святым ахвярнікам. Дай, Божа, тым, што моляцца разам з намі, поспех у жыцці і веры, і ў разуменні духоўных рэчаў, дай, якія са страхам і любоўю служаць Табе, прыняць без віны і асуджэння святыя Твае тайны і быць дастойнымі Твайго нябеснага валадарства. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што ў тайны спосаб, мы, што ў тайны спосаб прадстаўляем Херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём, адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражомую краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас усіх, прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім уладарстве, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна суправаджаюць. Памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы з веры і мудрасці, будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго ўладарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў. У адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне мір прыносіць. Дай міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы, Ты адзінародны, Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з неба да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас аддарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табою стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрыла шматвокія, які, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя. Святы ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя і бязвінныя рукі, і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў». Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, седзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і за ўсю Дзеву Марыю. Апосталы, угледзеўшы зыход Пацяшыцеля, здзівіліся, як гэта ў выглядзе вогненных языкоў з'явіўся Дух Святы. Радуйся, Уладарка, пахвала матак і дзеваў, ніякія красамоўныя вусны не здольныя дастойна ўславіць Цябе, і розум бяссільны зразумець Тваё мацярынства. Дзеля гэтага мы аднадушна Цябе ўзвялічваем. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сергея, захавай для святых Тваіх Цэркву супакою, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя свячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой свет нябесны, духоўны ахвярнік, як адмысловы духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду. Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добра і карысна для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Зрабі нас дастойнымі Уладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё Валадарства, і сіла, і слава, Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівы і нягрэшны, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы і нягрэшны, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы і нягрэшны, змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хай Дух Твой добры вядзе мяне па правым шляху. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце. дыханне. Руах ты сэрца вяселле, ты валадар супакою, што праз Ісуса са мною. Руах, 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 Руах святло вечнай праўды, любові і свабоды, Руах ты ззянне славы, Бога Усявышняга славы. Руах, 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 Руах. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі сапраўднае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскі, святы, усячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны Хрыстовы тайны. Дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім нашаму, беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ укленчыўшы, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Благаславёны Ты, Госпадзе, Уладару ўсемагутны, які прасвятліў сонечным святлом дзень і праясніў цемру начную вогненнымі зоркамі. Ты даў нам пражыць гэты дзень і наблізіцца да пачатку ночы. Пачуй малітвы нашы і ўсіх людзей Тваіх, і прабач нам усе нашы правіны, вольныя і міжвольныя, прымі нашы вячэрнія малітвы і пашлі багацце міласэрнасці Тваёй і даброты Тваёй на набытак Твой. Дай нам ахову анёлаў Тваіх, узброй нас у зброю справядлівасці Тваёй, агарні нас праўдаю Тваёю, захавай нас сілаю Тваёй, выбаў нас ад усялякай нягоды і варожай напасці. Дай, каб гэты вечар і ноч, што надыходзіць, і ўсе дні жыцця нашага былі дасканалымі, святымі, спакойнымі, бязгрэшнымі, вольнымі ад спакусаў і нячыстых думак, малітвамі Багародзіцы і ўсіх святых, якія ад веку дагадзілі Табе. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы ўсесвятую, усечыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты, Госпадзе, Божа наш, той, які мілуе і збаўляе нас, і мы Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ укленчыўшы, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, Госпадзе, Ты выбаўляеш нас ад усякай стралы, што ляціць удзень. Выбаў нас ад усякай рэчы, што крыецца ў цемры. Прымі ўздыманне рук нашых, быццам вячэрнюю ахвяру. Дай нам час начны беззаганна пражыць, не спакушанымі нічым благім. Выбаў нас ад усякага замяшання і страху, што д'ябал пасылае нам. Даруй нашым душам расчуленасць і думкам нашым клопат аб выпрабаваннях на Тваім страшным і справядлівым судзе. Прыбі да страху Твайго нашы целы і ўмярцві нашы зямныя члены, каб мы, лежачы бязмоўна ў сне, прасвятліліся бачаннем судоў Тваіх. Адымі ад нас усякія непрыстойныя мары і шкодныя пажаданні, знімі нас у час на малітву, умацаваных у веры і цвёрдых у выкананні запаветаў Тваіх. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Усячыстую, Найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты, Госпадзе Божа наш, Той, які мілуе і збаўляе нас, і мы Табе славу аддаём, Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ўкленчыўшы, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Божа, вялікі, усявышні, адзіны несмяротны, што жывеш у недасяжным святле, і ўсё, што існуе, мудра стварыў, аддзяліў святло ад цемры, сонца ўстанавіў, каб кіравала днём, месяц і зоркі ноччу, Ты ўдастоіў нас, грэшных, у гэтую хвіліну, стаць перад Тваім абліччам у духу пакоры і прыносіць Табе вячэрняе хваленне. Учыні, чалавекалюбны Уладару, каб гэта наша малітва ўзнялася да Цябе хрыстам кадзіла, і прымі яе як адмысловую духмянасць. Дай, каб гэты вечар і ноч, што неўзабаве настане, былі мірнымі, апрані нас у зброю святла, захавай нас ад страху начнога і ад усякай пагрозы, што крыецца ў цемры. Зрабі, каб наш сон, які Ты даў нам на адпачынак дзеля слабасці нашай, быў вольны ад д'ябальскіх спакусаў. Так, Уладару, падаўца ўсяго добрага, дай, каб мы і ў ноч, лежачы на ложах нашых, з любоўю ўспаміналі імя святое Тваё, і, прасветленыя навучаннем запаветаў Тваіх, з радаснай душою усталі, каб славіць Тваю дабрату, ахвяруючы міласэрнасці Тваёй малітвы і просьбы за нашы правіны і за ўсіх людзей Тваіх, якіх малітвамі Багародзіцы наведай у спагадлівасці Тваёй. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты супакой душ і целаў нашых, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас ласкаю Яго і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святым айцом нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іасафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Метода, між святымі айцом нашага Кірыла біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Дарагія сябры, віншую ўсіх са святам. З нядзеляй, калі мы адзначаем прыйсце спаслання Святога Духа, сканчваецца фактычна гэтай нядзеляй пасхальнае кола, распачынаецца ўжо ў нядзелі пасля Пяцідзесятніцы літургічныя. І ўжо, як бы, ў нашай літургіі дазваляюцца земныя паклоны, а пасля Воскресення, свята Воскресення, да Пяцідзесятніцы, да вось гэтых коленопреклоненных малітваў была літургічная забарона паклону. А цяпер ужо можна, так што будзем кланяцца. Таксама гэта трошкі не зусім моя тэма, але хачу ўсё ж такі падзяліцца такой інфармацыяй, якая можа быць важная для кожнага з нас. Па інфармацыі медычнага часопісу Lancet, Lancet, здаецца, гэта называецца, Lancet. Вось. Каранавірус, ён перадаецца рознымі спосабамі, але найбольш такі важны спосаб — гэта аэразольны. Не трэба блытаць з кропельным шляхам перадачы, але менавіта аэразольны. Як з гэтым бароцца? Трэба праветрываць памяшканне, як мы робім на кожнай літургіі. Хто баіцца скразнякоў, ну, просто трэба перабудоўваць свой арганізм і прызвычайвацца да адчыненых вокнаў. Вось я толькі хацеў гэта сказаць. Вось, таму возьміце да ўвагі гэтую інфармацыю, таму што гэта важная інфармацыя, гэта не я прыдумаў, гэта ў навуковым медычным часопісе напісалі так, Lancet. Вось. Можаце пагугліць, праверыць гэтую інфармацыю. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос будзе. Магутны Божа, Уладарцу света, вялікіх сонцаў і сэрц малых, на Беларусяй ціхае. Славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Йозафаце, о, Йозафаце, Вітлею кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары. Алей чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны, для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрцу майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асвятнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне твае славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і судзі смертоносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна гінуў меншым свяшчэн. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Засвяціся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь.